Киевские генерии Нацкого сельского совета Воронского района. Училась у Нацкой средней школе, закончила ее в 1978 году, и по воле лёсу так здарилось, что с 1979 года я начала працаваць вось у Нацкім сельскім доме культуры. С самого малого дзяцінства вельмі любила песни. Любила, с 10 год уже начала играть на аккордеоне. Самовучкой была. Кожная песня меня цікавила, любила танцевать. Любила сустрэчы з людзьмі вясёлымі, з людзьмі, якія спявалі. Вельмі падабаліся песні бабуль, песні матуль, песні народныя, якія кранаюць душу. І вось, прыйшоўшы ў Дом культуры ўжо больш 30 гадоў, я не расстаюся з гэтай прафесіяй. Працую мастацкім кіраўніком. Даводзілася крышку быць і дырэктарам, але больш я як мастацкі кіраўнік. Вось у нас ёсць і фальклорна-абрадавы гурток дзіцячы, і фальклорна-абрадавы дарослы. Калектывы самадзейнасці, яшчэ чорна-белыя фотаздымкі, мае мілыя жанчыны, якія былі ўжо ў гадах, ужо некаторых з іх няма. Вось. Вячоркі, малады наш калектыў. Ведаеце, ўжо шмат мы стварылі калектываў за гэтых больш 30 гадоў, 79-го года. Працуюць розныя гурткі ў нас, і дзіцячыя, і дарослыя. І я вельмі ўдзячна тым людзям, якія прыходзяць да нас. А вось это ўжо мае калектывы, якім уже і па 15, па 20 год. Вакальная група «Пралескі», моя вельмі-вельмі любімая. Драматычны калектыў «Надзея», якім я ўжо кірую некалькі гадоў. Таксама у абласных аглядах прымалі ўдзел не толькі ў раённых. Я так задаволена гэтымі людзьмі, нізка ім кланяюся, якія прыходзяць удзельнічаць. Это былі і прымакі нашы, і вячоркі ў Паўлінкі, і Мікіта ў Лапаць, дзіцячы калектыў фальклорны «Спадчына», дзе мы і таксама і калядкі, і ночная Яна, і валачобнікі, жаночы клуб «Сустрэча», які быў у нас 4 гады назад арганізаваўся. Мае мілыя жанчыны-пенсіянеркі прыходзяць, і адна толькі, якая яшчэ працуе, Ганна Сланазакевіч, а астатнія пенсіянеры. І яны вельмі добра вабяць час, і танцуюць, і дні імяніннікаў адзначаем. Вось. Дарослы фальклорна-абрадавы калектыў «Чароўны куфэрак». Это ўсе вось калектывы. Великую работу с детьми проводим мы. Дети бегут сюда в клуб на репетиции. Им вельми хочется побывать на сцене, поехать недзе в район, поехать у Радонский дом культуры выступить. Дякую сардечна всім моим артистам, які приходять сюди, каб бавить свой вольный час. А ўзнагарод таксама шмат. Я тут не ўсе за ўсе гады іх захавала, але вось яшчэ да 40-годдзя яшчэ перамогі савецкага народу ў Вялікай Атчайнай вайне, нават яшчэ нас нагароджвалі. Харавы калектыў тады быў, вакальная група была наша. Вот. У конкурсе чытачоў удзельнічала, таксама атрымвала дыплом. Вось не раз узнагароджваўся наш драматычны калектыў, якім я кірую. Вось. За шматгадовую добрасумленную працу і ў развіццё, уклад у развіццё мастацкай самадзейнасці узнагароджвалі мяне райсполком. У асноўным калектывы узнагароджваюць, якімі я кірую. Так, у 2010 годзе адбыўся конкурс на лепшы работнік культуры года. И попросили меня удельничать в этом конкурсе. И, видите, я задовольна тем, что заняла 3-е место в этом конкурсе. Хотела пожадать всем не верить на всякие такие катаклизмы, у некие кризисы. Каб яны заўсёды были оптимистами. Здоровья, конечно, мирного неба. Каб заўсёды верили, что заўсёды каждый день будет лепшы. Каб заўсёды радовались этому сонейку, проснулись и дяковали Богу за то, что я проснулся, я здоровый, усмехнулся, что я сустрэнуся со своими сябрами, что я маю любимую працу, что я маю сяброў, что я маю цудоўную сям'ю, каб кожны так думал, что я живу
для того, каб нешта пакінуць нейкі след пасля сябе на зямлі, каб кожны чалавек так думаў. І хочу пажадаць, канешне, усім радасці, дабрабыту, любові і міру на гэтай зямлі. Хаця, можа, гэта здарылася па волі лёсу, але ўсё роўна я б цяпер ніколі не памяняла свае ні Генерію, ні нашу начу, ні на які горад. Ад таго, напэўна, што тут такія славутыя людзі жылі, што тут і вельмі добразычлівыя людзі, што тут людзі таленавітыя,